Добрый день, меня зовут Полякова Виолетта, и я прочитаю верш Уладзіміра Дубоўкі «Родная мова». Родная мова, цудоўная мова, ты наших думак, уток і аснова. Матчын дарунак ад самай калыскі, ты самацветаў яскравая нізка. Кожны з іх барвы дзівосныя мае, вечным агнём зіхаціць, не згарае. Ты мне заўсёды была дапамогай, дзе б і якой не хадзіў я дарогай. Чую ў табе перазвоны крыніцы, чую ў табе і раскат навальніцы, чую павевы зялёнага бору, водгуле працы ў родным прасторы. Кожнай драбнічкай ты варта пашаны, кожнае слова вякамі стварана, і на вякі яно жыць застаецца, вечнае так, як народнае сэрца.